Лукашенко атаковали дроны. Навстречу мне беспилотники выпустили. Зноў лапці і плётка. Когда их под плетку в лаптях поставят, Жанчына не вінавата, калі ў галаве вата. Лукашенко чыноўнік 3 класа. Ваше превосходительство, уважаемый превосходительство. Пуцін застаўся без дома. А Шайгу без кабінета. Пра гэта і іншыя падзеі ўжо зараз. Вітаем. На мінулым тыдні, калі Лукашенко ляцеў на поўдзень краіны, бліжэй да мяжы з Украіны, з якой, па яго словах, ён ваяваць не збіраецца, у небе з'явіліся невядомыя беспілотнікі. Я вылетел из Минска, навстречу мне беспилотники выпустили. Думал, каюк. А паколькі Лукашенко ляцеў у Парахонск, то яны не стаў дужа парыцца. Я тут особо не парюсь, как в народе говорят. Захожу ему в хвост, а он сзади как елки-палки, хвостом помахал, только и видел. Але і тут вінаватымі аказаліся беглыя, як грэбліва называе Лукашенко з'ехаўшых за мяжу беларусаў. Ён жа, як біблейскі цар, прыняў мудрае рашэнне. Тогда Соломоново решение. Мы в средствах массовой информации не будем ни одну сторону критиковать, ни другую, и возмущаться не будем, а будем разбираться на уровне специалистов. Что мы и делаем, и делали долгое время. Але ж беларусам за мяжой не сядзіцца, распавялі пра гэта, усё хочуць свінню Лукашенку падкласці, хаця ён сам каму хочаш падкладзе. Думаю, что это такая мелкая пакость, провокация. Мелкая пакость. Таму трэба быць асцярожным, а раптам некалі дробная гадасць перарасце ў буйную. Праўда, пакуль што гадасці робіць толькі Лукашенко. І далёка не дробныя. Там же на Берасцейшчыне Лукашенко паведаміў, што перадасць краіну дзецям. Ну хто б сумняваўся. Ну, сколько мы с тобой еще будем телепаться во власти? Придут дети. Я уже говорил, дети у нас другие. Поэтому надо подготовить страну. Таму чыноўнікам трэба напружыцца і за 5 гадоў прывесці краіну ў парадак. А што да гэтага 30 гадоў рабілі, халера ведае. І Лукашенко таксама. Пошевелились туда-сюда. На этом и закончили. Таму трэба раздзявацца і шавяліцца. Варушыцца па-беларуску. А то гэты каварны захад прыйдзе і тады... Они потом поймут, когда их под плетку в лаптях поставят, как наши предки были. Ужо каторы раз он краіну ў лапці абувае і плёткай пужае. Але ён не будзе чакаць того захаду, а сам возьме пугу ў рукі і пачне са сваёй малой радзімы. Могилевский кнут надо. Могилевской области нужен хороший кнут. Таму Магілёўскай вобласці падрыхтавацца. Хаця не толькі Магілёўскай. Ягонныя сілавікі, ці лепш сказаць цыклавікі, бегаюць з дручкамі па ўсёй краіне. І няма ад іх супакою ні днём, ні ноччу. Ні настаўнікам, ні праграмістам, ні рабочым, ні начальству, ні пенсіянерам. У Калінкавічы 3 кастрычніка заляцеў дрон. І не проста заляцеў, а выбухнуў так, што ва ўсім горадзе пачулі. І хто ж тут аказаўся вінаватым? Не расійскія вайскоўцы і нават не ўкраінскія. Дык што, можа, тыя збеглыя з-за мяжы? Ды не, вінаватая аказалася жанчына, якая выклала відэа з месца падзення расійскага шахеда. Не ведала пра лукашэнкаўскае Саламонова рашэнне. Для затрымання жанчыны тэрмінова выехаў цэлы дзясятак узброеных да зубоў лукашэнкаўскіх карнікаў. Такія там геройскія смелыя ваякі. З бяззбройнымі жанчынамі ваяваць могуць. У галаве вата, вось жанчына і вінавата. Разлёталіся тыя дроны, ніякай рады няма. Але Лукашенко вырашыў такі спыніць гэта бязладдзе. Ён падпісаў адпаведны ўказ, якім забараніў усялякія палёты. Як у анекдоце. Таварыш прапаршчык, спыніце цягнік. Цягнік стой, раз, два. Цікава, ці паслухаюцца яго беспілотнікі? Калі не паслухаюцца, дык затрымаюць іх міліцыянты з дапамогай дручкоў, кайданкоў ды аўтазакаў. Тым часам Лукашенко паляцеў у Маскву да Пуціна, каб павіншаваць яго з днём нараджэння, а заадно і ордэн атрымаць, якім Пуцін узнагародзіў Лукашэнку на яго дзень нараджэння. Заадно папрасіць Пуціна, каб дроны асабліва не заляталі ў краіну. Дарэчы, пра ордэн. Ордэнам Андрэя Першазванна Расія ўзнагароджвала самых верных і карысных служак, якія адзначыліся ў справе ўцягнення Беларусі ў арбіту імперыі.
Дарэчы, 260 гадоў таму гэтым ордэнам быў узнагароджаны апошні кароль Рэчы Паспалітай Станіслаў Аўгуст Панятоўскі, які атрымаў уладу пры падтрымцы расейскай імператрыцы Кацярыны II. Гэтым жа ордэнам за падаўленне паўстання Каліноўска цар Александр II узнагародзіў сумна вядомага мурав'ёва-вешальніка. Дарэчы, узнагароджанне таксама адбылося 30 жніўня. Як адзначыла наша Ніва, хоць гэта адбылося па розных календарах, але не змяншае прыгажосць такого супадзення. Таму не выпадкова Лукашэнку назвалі «Ваше превосходительство». Ваше превосходительство, уважаемый Какое Александр Григорьевич. превосходительство? Можна сказаць, маўляў, это дыпламатычны пратакол такі. А можа, якраз і не. Згодна расейскага табелю аб рангах, уведзеным яшчэ царом Пятром, так у Расеі трэба было звяртацца да чыноўнікаў 3-4 класа. А вось да 1 ці 2 класа Лукашенко, атрымоўваецца, не дацягнуў. Таму будзе егермайстрам ці камергерам пры двары Пуціна. Тым не менш, на вячэру Пуцін Лукашэнку запрасіў, а ягоны пул вельмі ганарыўся тым, што мог паглядзець на гэта здалёк. Атрымалася, як у жартаўлівым школьным вершыку. 1 клас купіў каўбас, 2 смажыў, 3 еў, а 4 праз дзірачку глядзеў. Але пулу магло і пашанцаваць, як сапраўднай каралеўскай свіце. Гэта ж якое шчасце даесці за Лукашэнкам, а то нават і за самім Пуціним. А тым часам Пуцін застаўся без дома. У Сочы зносяць яго рэзідэнцыю. Дакладней ужо знеслі, прычым яшчэ на пачатку гэтага года. Зараз на месцы рэзідэнцыі Бачараў ручэй катлаван, вакол якога працуе будаўнічая тэхніка. Прычым афіцыйна пра гэта нідзе не паведамлялася. Апошні раз рэзідэнцыю рамантавалі перад Алімпіядай у Сочы ў 2014 годзе. Няўжо так дрэнна зрабілі для Пуціна, што прыйшлося цалкам знесці? У гэтай рэзідэнцыі Пуцін прымаў высокіх гасцей, у тым ліку і Лукашэнку. Тут пастаянна ладзіліся нарады з міністрам абароны. Вось у гэтай абароне і крыецца разгадка. Пасля пачатку вайны з Украінай Пуцін баіцца туды лётаць. Бо можа напаткаць не нейкі там дрон, як верталёт Лукашэнкі, а нешта куды больш страшнае. Таму, магчыма, будуць будаваць браніраваную рэзідэнцыю. Шаноўныя сябры, дапамажыце нам распаўсюджваць беларускі кантэнт. Калі для вас это бяспечна, падпісвайце наш канал, стаўце падабайкі, каментуйце, дзяліцеся тым відэа з сябрамі. А мы працягваем. Пуцін застаўся без рэзідэнцыі, а яго былы міністр абароны без кабінета. Пасля прызначэння сакратаром Савета бяспекі Расеі ў траўні 2024 года Сяргей Шайгу такі не змог заняць кабінет свайго папярэдніка Мікалая Патрушева. Магчыма, дзяльба кабінета магла выглядаць неяк так. А ты кто такой, скажи, пожалуйста? А ты кто такой? Нет, кто ты такой? А ты кто такой? Як паведамляе праект, Патрушев папрасіў Владзіміра Пуціна пакінуць за ім раскошны кабінет, і Пуцін згадзіўся, а вось Шайгу новае месца не прапанаваў. У вераснёўскім інтэрв'ю Шайгу сядзеў у іншым кабінеце, аздобленым цёмным дрэвам з часова пастаўленай эмблемай Савета бяспекі. Ёсць здагадка, што Шайгу цяпер перыядычна працуе ў будынку Рускага геаграфічнага таварыства. Ну дзе ж яму яшчэ працаваць? Відаць, хутка могуць паслаць далёка-далёка, дзе Макар цялят не пасвіў. Вяртаемся ў Беларусь. У Дохчыцкім раёне судзяць настаўніцу. Да не проста настаўніцу, а намесніцу дырэктара сярэдняй школы ў Порплішчы Наталлю Крук. 10 гадоў таму Наталля Мар'янаўна была пераможцай раённага конкурсу «Настаўнік года 2014». У 2018 годзе яна была прызнаная лепшым класным кіраўніком раёна. Пра яе часта пісала Дохчыцкая раёнка. Наталля Крук любіць гісторыю дзяцей, якім выкладае гэты прадмет. Каб падкрэсліць адметнасць настаўніцы, яе несумненны педагагічны талент, калегі называюць Наталлю Мар'янаўну настаўнікам ад Бога. А зараз жанчыне пагражае штраф або адміністрацыйны арышт. А далей можа быць звальненне, гэта часта бывае з тымі, хто асуджаны за распаўсюд экстрэмізму. Шчыраваў на мінулым тыдні Глыбоцкі суд, які разгледзеў некалькі падобных спраў. І ўсё за распаўсюд экстрэмізму. А вось тэлеграм-канал глыбоцкіх сілавікоў вырашыў праявіць ксенафобію і пасмяяцца з Новай Зеландыі. Маўляў, коп'яў нам больш не прышлюць.
Дык вось, адмыслова для таварышаў маёраў і недамаёраў. Новая Зеландыя займае 24е месца ў свеце па колькасці ўнутранага валавога прадукту на душу насельніцтва, а па індексу чалавечае развіцця займае 14е месца. У той час, як Беларусь па колькасці УВП на душу насельніцтва знаходзіцца на 91 месцы і займае 69е месца па ўзроўню чалавечае развіцця. Так што чыя б карова мычала. А розным там таварышам маёрам і недамаёрам найперш чым смяяцца з Новай Зеландыі, трэба вывучыць назву сваёй краіны. Ці яны ўжо ў Расіі жывуць. Але мы спадзяёмся, што Беларусь абавязкова будзе вольнай. Да сустрэчы ў чацвер. Жыве Беларусь! Слава Украіне!